З чаго пачынаецца паход? Першае, гэта трэба захацець пайсці ў паход. Гэты пункт у мяне выкананы. Я захацеў, чаго не захацець. Я ніколі не хадзіў у паходы на некалькі дзён, таму мне было цікава. У дадатак ішло тое, што можна было амаль тыдзень адпачнуць ад працы, без інтэрнэту і навін, так званы рэтрыт. Далей, калі ёсць досвед, то можна і аднаму пайсці, але лепей у кампаніі. Тады да каго звярнуцца? Канешне ж, да Сашы і Каці. Яны самі хацелі пайсці ў паход амаль на тыдзень перад трэйлам у Казбегі, каб атрымаць акліматызацыю. Яны прадумалі маршрут, рацыён харчавання, закупілі ежы і размеркавалі рэчы. Потым напісалі спіс абавязковых рэчаў, які трэба ўзяць. За тыдзень да выхаду я прынёс свае рэчы да Сашы і Каці, каб яны выбралі, што лепей узяць майго гардэробу. За гэта ім вялікі шчыры дзякуй. Зімой на распродажы я набыў заплечнік на 90 літраў, спальнік і намёт. За дзень да выезду зранку я пачаў збіраць заплечнік. Заплечнік на відэо далей, а ў мяне бескаркасны. Ён лёгкі, але з ім нязручна хадзіць у шматдзённыя паходы. Таму я днём пашоў і набыў сабе новы заплечнік з цвёрдай спіной. Пры гэтым я пазнаёміўся з цікавым беларусам у краме Аджара Пік. Дзякуй яму за падбор заплечніка. Калі Саша і Каця выбіралі мне гардэроб, у той жа час мы сабралі мой намёт. Але гэта мне трэба было зрабіць значна раней, калі я ўвогуле набыў намёт. Але я лянівы. Тады высветлілася, што не хапае аднаго паза для двух. Гэта не крытычна, але такое лепей ведаць перад паходам, а не ў саміх гарах. Так, які памылкі я дапусціў пры падрыхтоўцы і ў самім паходзе? Першае. Я не сабраў намёт перад паходам. Як я казаў раней, у намёце не было аднаго пазу. Таксама мне не хапіла адной тышцы, колышка. Дзякуй Сашы, што падзяліўся. Другое. Я не праверыў спальнік перад паходам. Гэта была моя фатальная памылка. Ён быў маленькі. Гэта можна было праверыць. І быў на больш цёплае надвор'е. Гэта цяжка праверыць. Трэцяе. У час акліматызацыі я дадаткова нагружаў сабе трэніроўкамі. Чацвёртае. У першую вячэру мяне чакалі. Пятае. На перавалах на 3300 метраў дуе моцны сцюдзённы вецер, таму трэба апранацца ў куртку, якой у мяне не было, калі мы бегалі. Так, далей. Якія я зрабіў высновы пасля паходу? Першае. Паход на тыдзень, дзе базавы лагер на 2600, а хадзіць трэба на 3300, гэта не тое ж самае, што 7 разоў схадзіць у паход на адзін дзень на 500 метраў. Другое. Трэба браць якасныя рэчы. Асабліва гэта датычыцца намёту, спальніка і заплечніка. Трэцяе. Я мерзну на холадзе, таму мне трэба закаляцца і браць спальнік з запасам па тэмпературы. Чацвёртае. Трэба заўсёды думаць, як мае паводзіны паўплываюць на групу. І апошняе, пятае. Вада ў горных рэчках вельмі сцюдзёная.